30 год рэжым Лукашэнкі змагаўся з тым, што яго называюць дыктатарскім. Прапагандысты вылазілі са скуры, каб даказваць адваротнае. Лукашенко наймаў нават піяршчыка з Вялікай Брытаніі, каб палепшыць свой імідж. Але выглядае, што ўсё марна, і яны здаліся. Праўда, ёсць нюанс. Сильна у бацькі натура, и понять, блядь, узколобым пора. Да, в Беларуси есть диктатура. Диктатура справедливости и добра. Гэта тамада з Малдовы Павел Дуганаў, той самы, які напісаў словы песні, якую прапагандысты цяпер называюць хітом. Пісаць вершы ён сапраўды вельмі любіць. Стена дождя и фекальная вонь. Где живые герои Лады? Пасенье апокалипсиса конь. Але гэта менш вядомы шэдэўр. Прэм'ера галоўнага адбылася ў дзень народнага адзінства 17 верасня. Александр Григорьевич, простите, баллада о диктаторе. У гэтай песні Лукашэнку параўноўваюць з гладыятарам, які грудзьмі засланяе Беларусь, пакуль ворагі замест слюны плююць ртуццю. Страна его альма-матер с ароматом свежего хлеба. Улыбнется спокойно диктатор, глядя в родины мирное небо. Паводле арганізацыі Freedom House, Беларусь перайшла ў шэраг жорсткіх аўтарытарных рэжымаў. Беларусь адна з самых несвабодных краін у сучасным свеце. Паводле індэксу свабоды ў свеце летась горшае, чым у Беларусі становішча са свабодай было ў Азербайджане, Таджикістане і Туркменістане. Так званы хіт «Балада пра дыктатара» нездарма прадстаўляла прэс-сакратарка Лукашэнкі Наталя Эйсмонт. Менавіта яна яшчэ ў 19 годзе першай публічна агучыла новый падыход. Тогда, извините, а где же здесь диктатура? Диктатура очень интересное слово вот на сегодняшний день. Оно так по-разному воспринимается. Гэта лухта. У кожным слоўніку паняцце дыктатура тлумачыцца аднолькава. Проста многія дыктатары хочуць размыць гэтае паняцце. Дыктатура – гэта форма правлення, пры якой уся паўната дзяржаўнай улады належыць адной асобе – диктатору. Слово «диктатура» уже порой, не знаю, согласитесь вы со мной или нет, приобретает какой-то позитивный оттенок. Хіба што ў фантазіях Наталі Эйсмонт. Дыктатура – гэта рэжым асабістай улады, не абмежаваны нормамі заканадаўства. Иногда не до законов. Дыктатура – гэта рэжым, які не стрымліваецца ніякімі грамадскімі ці палітычнымі інстытутамі. С июля месяца, да, ликвидировано 270 НКО Беларуси. Отвечаю на твой вопрос, не трудись. Выражем всех мерзавцев, которых вы финансировали. Пасля 2020 году уладу ў Беларусі знішчылі больш за 1600 недзяржаўных арганізацый, якія займаліся культурнымі, сацыяльнымі, палітычнымі, праваабарончымі, рэлігійнымі пытаннямі. Гэта арганізацыі, якія назіралі за птушкамі, ратавалі кажаноў, якія дапамагалі жанчынам, пацярпелым ад хатняга гвалту, якія займаліся бортніцтвам і ушаноўвалі памяць габрэяў. Иногда мне кажется, что не сегодня, так завтра, но послезавтра точно в мире может возникнуть запрос на диктатуру. Потому что за диктатурой вот в нашем сегодняшнем понимании, в первую очередь, мы видим, на мой взгляд, порядок, дисциплину и абсолютно нормальную, спокойную жизнь. Функцыянаванне дыктатарскага рэжыму заўсёды суправаджаецца рэпрэсіўнымі мерамі супраць палітычных апанентаў і жорсткім абмежаваннем асабістых свабод грамадзян. Але намаганнямі, у тым ліку Наталі Эйсмонт, паволі, але паслядоўна, слова «дыктатар» у Беларусі становіцца цалкам сабе мімімішным выразам, пасля якога трэба чамусьці парагатаць. У нас диктатура отличается тем, что все отдыхают в субботу, в воскресенье, а президент работает. Праз 3 гады пасля гэтага жартачкі былі ўжо нормай. А как вы понимаете демократию по-белорусски? Вы знаете, я же диктатор, мне трудно понимать демократию. А месяц таму было ўжо натуральна. Президенту, которому мы верим, за которым мы готовы идти. Ребята, это правда? Диктатура. Диктатура. У меня даже такая майка есть, Александр Григорьевич. І не толькі ў рэктаркі Віцебскага універсітэта. Майкі з цытатамі Лукашэнкі прадаюцца ўжо ў крамах у Беларусі і нават па-за межамі Беларусі.
І не толькі пра дыктатуру, але ёсць і больш інтымныя надпісы. Спроба нармалізаваць паняцце дыктатура зусім не смешная. Гэта спроба назваць чорнае белым, засмяяць, забалбатаць. Факты на стол. Ды калі ласка, у дыктатуры няма плюралізму. За іншае меркаванне і любую нелаяльнасць караюць. Легальнае і свабоднае існаванне розных палітычных партый немагчымае. У Беларусі партыі ствараюцца, але ўсе яны выглядаюць аднолькава. Наша ідэалогія – яростное созидание. А дэпутаты так званага парламенту, якія ў свабодных краінах кантралююць прэзідэнта і іншыя галіны ўлады, у Беларусі закликают равняться на нашего национального лидера, который ведет страну действительно к полной независимости и суверенитету. Одна з самых эфектыўных прышчэпак ад аўтарытарызму – гэта незалежныя інстытуцыі ў дзяржаве. Калі яны здольныя стрымліваць вялікі апетыт улады, сачыць, ці няма злоўжывання ў эканоміцы і гарантаваць справядлівы падзел багацця, то збудаваць у такой сістэме дыктатуру цяжэй. У Беларусі з яе вертыкаллю ўлады гэта проста немагчыма, бо кантроль ідзе толькі зверху ўніз. Любое пярэчанне Лукашэнку – гэта фантастыка. Праўда, ёсць выключэнні. Послухайте сами. Щелевые полы. Я их ненавижу. А мне передавайте Он говорит, что вы любите их. Да, потому что, вот видите, скот без навала. Для, может, небольших ферм, да, но 5000 на глубокой подстилке это было бы проблемно. Відэа на СТВ так и назвали. Аграрий не побоялся возразить Лукашенко. Ого, просто некий разгул анархии. Бо могло быть и так. Что у тебя с этой коровой? У краіне няма ніводнай структуры, якая б мела паўнамоцтвы і адвагу кантраляваць таго, хто прымае самыя важныя рашэнні. А гэта прамы шлях да паталогіі. Навуковыя даследаванні паказалі, што існуе нават залежнасць паміж ліквідацыяй прававой дзяржавы і інфляцыяй. Так вынікае з працаў амерыканскай даследчыцы дыктатур Эрікі Франц. Дарэчы, па колькасці дэнамінацыяў нацыянальнай валюты Беларусь у лідарах на тэрыторыі былога Савецкага Саюзу. Пасля распаду Савецкага Саюзу дэнамінацыя праводзілася ў Беларусі тройчы. Дыктатура – гэта проста вораг дабрабыту. Беларусю 30 год кіруе адзін чалавек, і краіна нязменна застаецца адной з самых бедных краін Европы. Свая рэальнасць толькі у пропагандыстаў. Уже давно ушли в небытие времена, когда мы с завистью смотрели на Запад. То, что сейчас там творится, нормальных людей повергает в шок. Ну-ну. Тады якім чынам толькі ў 2023 годзе беларусы атрымалі амаль 300 000 першых дазволаў на жыхарства ў краінах еўразвязу, а гэта 7,5% ад агульнай колькасці выдадзеных летась дазволаў. У 22-м беларусы атрымалі крыху больш за 300 000 першых ДНЖ еўразвязу, у 21-м больш за 149 000, а ў 20-м 63 000. То бок больш за 800 000 чалавек. Тлумачэнне адно – гэта нейкія ненармальныя беларусы, калі ім не падабаецца беларуская дыктатура. У пералік краін з кансалідаванымі аўтарытарнымі рэжымамі, акрамя Беларусі, уваходзіць яшчэ 7 краін. Гэта Расія, Узбекістан, Казахстан, Кіргізстан, Азербайджан, Таджикістан і Туркменістан. Вы заўважылі сярод іх багатыя краіны, куды імкнуцца людзі з усяго свету. На АНТ заўважылі. И вот уже европейцы бегут в Беларусь. Мы паглядзелі, вы не мусіце. Там гаворка пра беларусаў, якія вярнуліся на радзіму пасля эміграцыі, або расійскіх блогераў, якія ўцякалі з Латвіі ад крымінальнага пераследу, або украінская сям'я з Сумскай вобласці. А быў яшчэ таксама латышскі швед з сапраўдным скандынаўскім імем Юрий Зуев. Прыблізна паўсотні ўрадаў у свеце сёння аўтарытарныя. Аўтарытарызм – гэта зло. Зрынуць дыктатуру значна складаней, чым яе пабудаваць. Але нават зарынанне дыктатур або ягоная смерць не заўсёды азначаюць крах дыктатуры. Боже, дай здоров'я, бацька дарагі, будзе Украіны хлеб і пірагі, сапраўды народны, сапраўды герой, Беларусь са бацькам як за моцнай сцяной. Як вынікае з даследаванняў Эрікі Франц і яе калегаў, біялагічны сыход акурат самы ненадзейны спосаб змены сістэмы. Даследніца прааналізавала прыкладна 79 дыктатараў, якія памерлі з 46 па 2014 гады. Яна адкрыла, што смерць дыктатара практычна ніколі не азначае прыходу дэмакратыі. Адна з прычынаў – старая гвардыя, якая не жадае пераменаў, бо яны пагражаюць ужо яе ўладзе. Больш за тое, смерць дыктатара – адна з самых незаўважных падзеяў для сістэмы аўтарытарных краін.